Вырок нашим журналисткам Кацярыне Андрэевай і Дар'і Чульцовай застанецца без зменаў. Дзяўчыны маюць правесці 2 гады за кратамі. Такі вынік разгляду апеляцыі ў Менскім гарадскім судзе. У гэтыя хвіліны наша рэдакцыя ладзіць пратэст пад амбасадай Беларусі ў Варшаве. Перанясемся туды неўзабаве, а таксама будуць і іншыя тэмы. Вітаю гаспадарства, Сергей Падсасонны. Будьце з намі. Я себя живой не ощущаю. Такое ощущение, что я сижу рядом с ней и этим живу. Пресса должна быть независимой, свободной, и она должна быть. Они молодцы, вы знаете, они поступали так, как они должны были поступить. Это их работа, они выполняли свои обязанности. Прокурорка Ольга Герасимович, яна весь час, все паседжанне сядзела спиной да залі суду. Першы раз бачу, каб так сядзела прокурорка. Відавочна, што яна цудоўна разумее, што яна ўдзельнічае ў злачынстве. Девушки золотые, милые, любимые, я вас поддерживаю от всей души. Мы восхищаемся, гордимся ими, что у нас есть такие женщины. Два гады турмы, 2 гады свабоды і 2 гады жыцця, таксама 2 гады, за якія можна было зрабіць вельмі шмат, у тым ліку і ў журналістыцы. Ужо цяпер з намі на відэасувязі з Менску Ігар Ільяш, журналіст і муж Кацярыны Андрэевай. Вітаю, Ігар. Вітаю. А ў студыі Зміцер Ягораў, адказны за кадры Белсату і экс-кіраўнік Ньюсруму. Вітаю. Вітанне. Першае пытанне ў Менск, безумоўна. Ігар сёння быў у судзе і назіраў за тым, што там адбывалася. Як выглядаў гэты суд? Ці гэта можна назваць судом, ці гэта было судзілішча чарговае? Ну, гэта цяжка, безумоўна, назваць судом. І вельмі яскравая дэталь – гэта тое, што Катя і Даша не ўдзельнічалі ў гэтым паседжанні ні асабіста, то бок іх не тапавалі ў Менск, ні па відэасувязі. І калі, напрыклад, тое, што іх не тапавалі ў Менск, яшчэ можна неяк зразумець і патлумачыць, і, можа, насамрэч не было сэнсу за гэтых 1,5 гадзіны паседжання іх цягнуць у Менск, улічваючы, у якіх жорсткіх умовах у нас звычайна адбываецца тапаванне. Але вось адвакат хадатайнічаў пра тое, каб хаця б па відэасувязі іх далучылі. І ніякіх праблемаў з гэтым не павінна было ўзнікнуць. Зараз суды вельмі шырока выкарыстоўваюць гэтую відэасувязь праз скайп. І чаму нельга было зараз далучыць іх да працэсу праз відэасувязь, ну ніякіх проста тлумачэнняў няма. Гэта яшчэ раз сведчыць, што рашэнне было прынята да таго, як суддзі зайшлі ў залю суду, да таго, як, у прынцыпе, яны пачалі разглядаць гэтую справу, і яны мусілі проста зацвердзіць тое, што ім спусцілі спецслужбы. Гэта яшчэ раз дэманструе, што ніякай судовай сістэмы ў Беларусі па факце няма. Ёсць толькі шырма для чырвона-зялёнага тэрору. Вось менавіта, гэтая шырма, за якой мы ўвесь час назіраем. Дзіма, ты прымаў Дашу Чульцову на працу, ты тады быў кіраўніком, калі яна прыйшла на Белсат. Ужо тады далучылася, калі ты працаваў, Кацярына Андрэева. Гэта першыя крокі, большыя, меншыя, але вельмі важныя ў журналістыцы. І цяпер ты таксама быў на гэтым працэсе і бачыў гэтых дзяўчынаў у клетцы, па сутнасці. Як гэта? Я не ведаю, ці тут можна ўвогуле казаць пра эмоцыі, пачуцці, ці гэта злосць проста? Ведаеш, мяне раней заўсёды здзіўлялі кадры судоў, калі я бачыў, як людзі, якія падсудныя, так, якія абвінавачаныя, калі яны усміхаюцца. Думаю, што ж вы усміхаецеся, вас зараз будуць судзіць, вас, напэўна, засадзяць.
І калі я быў на судзе Каці і Дашы, я зразумеў, чаму яны усміхаліся. Яны былі рады ўбачыць нарэшце нас, так, родных, ось, Ігора, маму Даша была рада ўбачыць мяне, іншых белсатаўцаў, каму ўдалося прарвацца туды. Таму Даша і Каця усміхаліся, так, і калі я бачыў іхныя твары, нягледзячы на тое, што яны былі ось за гэтымі кратамі, мне стала на сэрцы лягчэй, я пабачыў, што дзяўчыны не зломленыя, так, што яны, хоць яны за кратамі, але яны, прынамсі, духоўна яны свабодныя. Духоўна свабодная, але пры гэтым усё ж такі 2 гады, якія, вось тое, што я казаў, можна было б правесці ў іншым месцы і зрабіць вельмі шмат. Ігар, у якім стане сёння Каця? Што апошняе вядома пра Кацю? Можа, таксама пра Дашу, якая апошняя інфармацыя з-за кратаў? Ну, літаральна ўчора яе наведаў адвакат у Жодзіна. Яна трымаецца добра, упэўнена ў сябе, троху прастудзілася, але, в прынцыпе, адчувае сябе нармальна. Заўтра я мушу трапіць у Жодзіна, і нам мусяць даць спатканне, нарэшце, першае з лютага. І я спадзяюся больш даведацца і, натуральна, канешне, распавяду пра тое, і перадам, калі Каця нешта захоча перадаць для сяброў, калегаў і, ў прынцыпе, для грамадства. А што тычыцца вось далейшай дарогі за кратамі? У Жодзіна, я так разумею, дзяўчыны знаходзіліся да гэтай апеляцыі, але калі апеляцыя прайшла, то будзе далейшае этапаванне. Менавіта так. Зараз працэдура такая, што у Жодзіна чакаюць дакументаў з суду. Як кажуць, яны мінімум тыдзень ідуць. Таму ўжо пасля таго, як гэтыя дакументы дайдуць да Жодзіна, пасля гэтага ў любы момант іх могуць гэтапаваць. Як, в прынцыпе, казалі супрацоўнікі турмы Каці, што хутчэй за ўсё пры першай жа магчымасці іх будуць этапаваць у Гомель, таму што жодзінская турма, яна перапоўнена. І яны хочуць якраз хутчэй скінуць вязняў у іншую установу. Таксама, вось, Дзіма, гэты момант прымаеш людзей на працу і бярэш на сябе нейкую адказнасць, так, за гэтых людзей у тым ліку, а потым бачыш тое, што бачыш, сочыш за гэтымі лёсамі. Вядома, што ніхто з нас тут не мае ніякай віны, бо гэта праца журналіста незалежнага і яна мае свае рызыкі. Каця сказала дакладна, Кацярына Андрэева, што яна ні аб чым не шкадуе і зрабіла б тое ж самае. А ты б, калі прымаў гэтае рашэнне прыняць на працу, таксама ні пра што не шкадуеш? Я не шкадую, я вельмі рады, што прыняў Дашу на працу, я вельмі рады, што раней да нас Каця далучылася, абедзве дзяўчыны насамрэч профі. Калі мы вернемся, паглядзім гэты стрым і прааналізуем яшчэ раз, паглядзім, як ён вёўся, так, нягледзячы на тое, якія эмоцыі вакол гэтага былі, як людзей разганялі сілавікі, паглядзім, як каментавала гэта Кацярына. Гэта была абсалютна аб'ектыўна, абсалютна канстатацыя фактаў, гэта проста найвышэйшы ўзровень прафесіяналізму. Таксама можна было назіраць за тым ростам, калі прымаеш чалавека, ён іншы, а потым на працягу гадоў вырастае. Зрэшты, спадарства, журналісткі Белсату Кацярына Андрэева і Дар'я Чульцова цяпер за кратамі за выкананне сваіх прафесійных абавязкаў. Ім далі па 2 гады калоніі, на іх там ціснуць. Што б вы хацелі ім сказаць і ці можаце сказаць словы падтрымкі жыхары сталіцы? Слова поддержки, конечно, передаю, чтобы держались там. Все, мы победим. А по сути это правовой дефолт в стране. Поэтому даже мы с вами тут разговариваем, по сути, с их стороны мы нарушаем. Вкрепиться, как это в России говорили. Ну вы держитесь. Только держаться. Все, больше ничего. Девушки золотые, милые, любимые, я вас поддерживаю от всей души. Если никак невозможно избежать, чтобы они знали и верили, что они делали свое дело. Став журналистом, они понимали тоже, что это не только о чем-то хорошем, прекрасном и добром. Это очень такая опасная профессия. Держаться, оставаться людьми, помнить, ради чего они жили на свободе и продолжать ради этого же жить. Ради, я так понимаю, добра, честности, искренности в этом мире. Держу кулаки за них.
потому что пресса должна быть независимой, свободной, и она должна быть, ну, как минимум, да. С чем у нас в стране большие проблемы сейчас. Хотелось пожелать им здоровья, удачи и пусть держатся. То есть они делали свою работу, и время покажет, кто прав, кто виноват. Каб яны хутчэй выйшлі на свабоду, ажыццяўлялі сваю дзейнасць. Загляни солнце в наше окенце. Здоровье, как вот муж сказал, крепится, и мы восхищаемся, гордимся ими, что у нас есть такие женщины, девушки. Поэтому только это мужественные люди могут так поступить. Они молодцы, вы знаете, они поступали так, как они должны были поступить. Это их работа, они выполняли свои обязанности. Вось такія словы ад жыхароў Менску. 159 дзён за кратамі. Ігар, 159 дзён гэта, не кажу, што лёгка дзяўчынам, якія там знаходзяцца, але і табе, і блізкім, і усім, хто ведаў і ведае дзяўчын, гэта таксама вельмі складана перажываць, і гэта таксама вельмі цяжкі час. Безумоўна, гэта вельмі складана, і з кожным днём лягчэй не становіцца. І, канешне, калі азіраешся назад, то нават цяжка уявіць, як мы перажылі ўвесь гэты перыяд, як дзяўчаты там трымаюцца, бо калісьці мне было цяжка ўявіць, што там Кацю затрымаюць на 15 сотняў арышту. Я не ўяўляў, як гэта можа быць, але вось мы перажылі гэтыя 159 дзён, і насамрэч гэта дае падставы меркаваць, што мы перажывем і все астатнія праблемы, все астатнія выпрабаванні, і Катя і Даша, яны выйдуць на свабоду незламанымі, і у нас все будзе добра. Напэўна, немагчыма зламаць дзяўчын, немагчыма зламаць незалежных журналістаў. Сёння у Беларусі толькі вось па вядомай інфармацыі, так, тых, каго лічаць афіцыйнымі журналістамі, іх 12, хто застаецца за кратамі. Так, і калі я гляджу, вось, калі до нас даходзяць лісты ад Каці і Дашы, і калі я бачу, што дзяўчыны, скажем так, не раскісаюць, то нам тым больш не выпадае. Мы, наадварот, мусім працаваць больш, змагацца таксама за Кацю, Дашу і іншых зняволеных журналістаў і іншых палітвязняў. І таксама, Дзіма, ты цяпер распачаў акцыю сярод журналістаў, сярод калектыву. Магчыма, гэта пойдзе далей, шырэй. Што гэта за акцыя? Ой, ну, я не буду вельмі шмат пра гэта распавядаць шырока, таму што гэта наша ўнутраная белсатаўская акцыя. Мы збіраем сродкі ўнутры нашага калектыва, каб зрабіць файную неспадзянку для Дашы і для Каці, калі яны будуць на волі. Спадзяемся, што гэта адбудзецца як мага хутчэй. Каб усім быць разам. Ігар, што сёння Белсат, што нашыя гледачы, усе мы можам зрабіць? Ёсць пэўныя практычныя рэчы, гэта дасылаць лісты, можна дасылаць тэлеграмы, гэта вельмі моцна падтрымлівае дзяўчат, ну і таксама проста не забывацца пра іх заўсёды казаць. Яны ведаюць пра публікацыі, пра хвалі салідарнасці, акцыі салідарнасці, якія адбываюцца і ў Беларусі, і за межамі Беларусі. Іх гэта таксама вельмі моцна падтрымлівае. Вельмі важна, каб яны адчувалі, што і пра іх памятаюць, што іх падтрымліваюць, і гэта тое, што дапаможа ім перамагчы і выйти на свабоду з сіламі для далейшай працы, для далейшага развіцця. Ігар Ільяш, журналіст і муж Кацярыны Андрэевай, а ў студыі Зміцер Ягораў, адказны за кадры Белсату, экс-кіраўнік Ньюсруму. Дякую вам, спадарства, за гэтую размову. Пасля суду ў справе апеляцыі маці Дашы Чульцовай Наталья Церабеленко паехала ў Жодзіна на спатканне з дачкой, але сёння спатканне не адбылося. Яго перанеслі на заўтра. Мы паразмаўлялі з Дашынай маці пра надзею, жыццё, калі дачка ў турме, цяжкасці і боль. Я была уверена, что ничего у нас в приговоре не изменится, и приговор будет окончательным, таким, как он был сразу. Поэтому мы с Дашей уже
списывались, и Даша просила меня привезти какие-то еще вещи. Я ей передачу уже завезла. Держимся мы очень слабовато, конечно, нам тяжело. Мы все очень переживаем за Дашу. Мы стараемся, конечно, держаться, но получается, что у меня мысли только все время о Даше, о Даше, о Даше. Я живу только Дашей. Мы что-то делаем на работе, ездим на дачу, вроде бы как будто живем, но такое чувство, что я себя живой не ощущаю. Такое ощущение, что я сижу рядом с ней и этим живу. Подтримливают нас, поддерживают очень нас Дашины коллеги, мои родственники, мои друзья меня поддерживают, подруги, постоянно перезваниваются, спрашивают, что, как. Я постоянно живу на телефоне, потому что все хотят знать, как Даша живет и скоро ли ее отпустят. Потому что Даша у нас солнышко такое, которое все ждут на воле. Я думаю, что все это, в конце концов, должно уже закончиться. И чем быстрее это все закончится, тем лучше. Наша вера с нами. І ў гэтыя хвіліны акцыя пад амбасадай Беларусі ў Варшаве ўжо распачалася, адбываецца, а на месцы працуе наш калега Алесь Баразенко. Пераносімся пад беларускую амбасаду. Вітаю, Алесь, як выглядае гэтая акцыя і ці шмат там нашых працаўнікоў, ці яшчэ хтосьці далучыўся? Якія падрабязнасці на гэты момант? Вітаю, Сергей, вітаю, студыя, вітаю, паўжаныя гледачы. Сёння ў дзень, калі калегія Менскага гарадскога суда пакінула ў сіле прысуд нашым каляжанкам Дар'і Чульцовай і Кацярыне Андрэевай, супрацоўнікі Белсату і проста беларусы, якія жывуць у Варшаве, прыйшлі сюды на акцыю салідарнасці з нашымі журналісткамі. Зараз мы бачым, што тут хіба 2 дзесяткі, можа 3 дзесяткі чалавек, каля 10 супрацоўнікаў паліцыі, якія ахоўваюць гэтае мерапрыемства. За захадаў супраць ковідных, на жаль, нельга тут сабраць шмат людзей сёння. Паліцыя за гэтым вельмі уважліва сочыць, і бліжэйшым часам частка удзельнікаў перасунецца на іншы бок вуліцы. Тут застанецца такая група з 50 чалавек, якія будуць час ад часу адзін аднаго замяняць папросту. Акцыя плануецца прыкладна на 1,5–2 гадзіны, наколькі я ведаю. Дзякую, Алесь. Мы будзем таксама пераносіцца на гэтую акцыю і яшчэ абавязкова туды вернемся. Алесь Баразенко, які сочыць за акцыяй пад амбасадай Беларусі у Варшаве, спадарства, якую зладзіў Белсат у салідарнасці з нашымі журналісткамі. Беларусь пагоршыла пазіцыі ў шматгадовым індэксе свабоды прэсы. Сёлета арганізацыя «Рэпарцёры без межаў» назвала Беларусь самай небяспечнай еўрапейскай краінай для працы журналістаў. Нашыя калегі гэта адчуваюць ціск і пераслед з боку дзяржавы ў поўнай меры. Даша Чульцова і Каця Андрэева сядзяць па крымінальнай справе. І іншыя калегі таксама прыцягваюцца да адміністрацыйнай адказнасці і арыштоўваюцца. І таксама у іх канфіскоўваецца тэхніка. Мы запыталі ў жыхароў Берасці, чаму, на іх думку, беларускія ўлады ваююць з незалежнай журналістыкай. Боится? Чего боится? Наверное, правда. А кого любить наша ўлада? Может, только себе, нікого. Не поважають ні наші думки, ні наші жадання. Ніхто нічого не поважає, ні вас. А ви говорите правду, тому и не любят. Не хотелось бы, чтобы улада воевала с журналистами. Мы не хотим сделать шаг вперед, войти в современность, идти вперед, не оставаться в прошлом. Я думаю, она не думает. Это же проклятый большевизм. Он идет с тех времен, это же бандиты. Пришли бандиты к власти. Ну и что вы хотите? А с бандитами бандитов никаких законов. Врут, врут и врут и врут. И сколько ж можно?
При советской власти врали, но там как-то еще совесть имели. А сейчас бессовестно врут. Потому что журналисты освещают все людям, поэтому, может, и воюют. Потому что благодаря журналистам люди знают, что происходит на самом деле. Боится потерять свое место тепленькое. Гэта гаспадарства жыхары Берасця. Мы вяртаемся пад амбасаду Беларусі ў Варшаве, дзе таксама знаходзіцца і намеснік дырэктара нашага тэлеканалу Алексей Дзікавіцкі. Алексей, вітаю. Не адбылося сёння радаснай навіны. Мы не дачакаліся таго, што рашэнне папярэдняе будзе змененае, апеляцыя па сутнасці адкінутая, дзяўчыны мусяць правесці 2 гады за кратамі. Ну, на жаль, сапраўды цуд не здарыўся, не прачнулася сумленне ў гэтых людзей, которые маглі ўсё-таки змяніць лёс нашых дзяўчынаў і абнізіць гэты дзікунскі вырак, які быў прысуджаны нашым дзяўчынам практычна ні за што. Ну, але, відаць, такая атмасфера цяпер у Беларусі, у гэтых вось так званай праваахоўнай сістэме, што кожны на выперадкі стараецца як мага больш мацней парушыць закон і асудзіць як мага больш невінаватых людзей, у тым ліку і нашых журналістак, которые натуральна ні ў чым вінаватыя, хіба што толькі ў тым, што прафесійна выконвалі свае абавязкі. Таксама вось гэты момант дзяўчыны сапраўды выконвалі прафесійныя абавязкі. Гэта ўсе разумеюць. Па унутраных каналах, па адкрытых каналах. Я ведаю, што ты асабіста таксама вёў гэтую барацьбу за дзяўчын на кожным кроку. І вось гэтая акцыя таксама табой па сутнасці сёння арганізаваная ў Варшаве пад амбасадай. Але што яшчэ можна зрабіць? Бо ў Менску не хочуць нічога слухаць і чуць. Ну, ведаеце, канешне, справа ў тым, што можна было спадзявацца на тое, што, допустим, апеляцыя спрацуе пасля ўсё-таки таго, як мы на кожным кроку сапраўды гаворым на розных арэнах, дзе толькі гэта магчыма, на у міжнародных структурах мы ўвесь час успамінаем пра нашых дзяўчынаў разам з Бажам, разам з іншымі арганізацыямі, стараемся націскаць. Ну, зараз не атрымалася, але, ведаеце, гэта справа вельмі складаная, такая крапатлівая. Трэба ўвесь час, кожны дзень казаць і нагадваць пра тое, што ў Беларусі невінаватыя людзі, журналісты Белсату, і не толькі Белсату, іншых незалежных сродкаў масавай інфармацыі сядзяць альбо ўжо ў турме асуджаныя, альбо чакаюць на выракі. Толькі масавы ціск, і не дай Божа нам увогуле забыцца пра гэта, ці неяк так адпусціць. Ну, пачакаем 2 гады. Так не можа быць. Кожны дзень трэба выкарыстоўваць усе магчымыя сродкі, і я вельмі веру ў тое, што ўсё-таки такі націск, ён раней ці пазней прынясе плён, і нашыя дзяўчыны напэўна выйдуць з турмы, ну, раней, чым за 2 гады. Я ў гэтым абсалютна перакананы, ў гэта свята веру. Абы так адбылося, каб гэта адбылося раней, хаця 159 дзён сёння, як дзяўчыны знаходзяцца за кратамі. Як выглядае дапамога дзяўчынам, як дапамога выглядае сям'і, бо, безумоўна, гэта вельмі патрэбна? Натуральна, адразу, калі стала вядома пра вырак, мы увогуле пра сам арышт, мы, канешне, запэўнілі сем'і блізкіх нашых дзяўчынаў, што абсалютна не пакінем іх без дапамогі. Мы, Белсат, праз свой фонд, а таксама нашы партнёры, натуральна аказваем дапамогу сем'ям нашых дзяўчынаў. Яны не застаюцца без увагі, без падтрымкі. Ну, ведаеце, падтрымка гэта адно, канешне, фінансавая і розна іншая, але ёсць таксама такое, што мы перыядычна сустракаемся з сем'ямі нашых дзяўчынаў, перадаем ім усялякі все магчымыя знакі падтрымкі, бо трэба зрабіць так, каб яны адчувалі сябе абсалютна незабытымі. Гэтаксама мы заклікаем увесь час пісаць лісты ў турмы нашым дзяўчынам, бо, разумееце, гэта мае сэнс, акрамя таго, што это падтрымка для Каці і Дашы. Другая справа,
справа, што калі тыя, хто іх ахоўваюць у турмах, калі бачаць, што да іх масава прыходзяць лісты, то я думаю, што ёсць і іншае стаўленне таксама тады да гэтых дзяўчынаў, бо гэтыя людзі, ахоўнікі, разумеюць, што гэтыя людзі важныя, пра іх памятае увесь свет, са ўсяго свету да іх даходзяць лісты, а значыць, трэба быць асцярожнымі з імі, бо як калі памятаюць пра іх, то, пэўна, будуць таксама звяртаць увагу, калі, не дай Божа, хтосьці, дапусцім, неправільна да іх ставіўся ў месцы зняволення. А мы будзем таксама памятаць, увесь час вось вісела графіка на экране з адрасамі, варта пісаць лісты. Дзякуй, Алексей. Алексей Дзекавіцкі, намеснік дырэктара Белсату. Акцыя салідарнасці пад амбасадай Беларусі ў Варшаве працягваецца, а таксама сёння адбылася падобная акцыя салідарнасці з Кацярынай Андрэевай, Дар'яй Чульцовай ужо ў Вільні ў Літве. Не должно быть так, что людей сажают за то, что они просто делают свою работу. И несмотря на то, что мы не в Беларуси, сейчас не самая лучшая погода, мы должны выходить и поддерживать их. Журналистов, очевидно, посадили незаконно за то, что они выполняли свою работу. СМИ освещали происходящее, и девушек посадили совершенно незаконно, и мы вышли поддержать их. Мы здесь находимся в свободной стране, а они находятся за кратами. Мы хотим их подтримать, чтобы они знали, что они не одни, что мы на их стороне, и мы ждем, когда мы вернемся тоже в свободную и независимую Беларусь, без хунты и Лукашенки. Мы сюда поем песни, сюда подтримливаем, и за нами победа, как мы верим в это, и каждый день, каждую минуту будем бороться за свободу Беларуси. Я сегодня прийшла сюди, тому що у моїх руках люди, з якими я працювала у Мінську, у прес-клубі Білорусі, які сьогодні з'являються полізневоленими. Але це не єдине, чому я тут. Коли я приїхала у Вільню, сама після арешту на Крестіна, інший колега мой зробився полізневоленим, Анджей Пашобут. І я лишу, що сьогоднішній присуд Белсату, де я так само працювала у Мінську, це ганьба. І ми будемо виходити, поки не визволимо усіх полізневолених на Білорусі. Мы все заодно, мы против власти, которая нынче узурпировала в Беларуси. И наши друзья тоже сейчас в тюрьмах, их судят. Они находятся в такой же ситуации. И у нас у всех одна цель, поэтому мы пришли поддержать. Потому что мы должны помнить о тех, кто остался в заложниках у режима, и проявлять всячески свою солидарность с таким людям, которые освещают и показывают нам настоящую картинку происходящего. Должна быть свобода слова, должны освещаться те зверства, которые делали наши силовики. А садить за это журналистов, это неправильно. Шэраг нашых калегаў застаецца за кратамі ў гэтыя хвіліны, але не гледзячы ні на што. Мы працягваем нашу працу. Працуем, каб вы маглі ведаць праўду. Між іншага, вось гэтую гісторыю. Андрэй і Наталья Любецкія, лекары, маюць 4 дзяцей і абое засталіся без працы. Андрэй быў валанцёрам ля Крэсціна, а Наталья трапіла ў сюжэт на АНТ, дзе расказвалі пра яе дапамогу Ігару Макару. Андрэй Любецкі распавядае пра працу, адмову лячыць сілавікоў і планы на будучыню.
Мой работодатель был вызван в министерство, ну и он пришел, действительно получилось так, что ему устно сказали, что либо твоя фирма, назовем это так, либо я. Вот. И я в тот же день написал заявление. Ну, вероятно, моя активность, моя гражданская позиция у человека, который доводил эту информацию до бывшего моего работодателя, лежали распечатки фейсбучных постов в том числе. И, я так понимаю, им спущено было сверху. И последней, назовем это так, каплей, это было то, что я сказал, что я не буду принимать людей, которые издеваются над белорусами. Речь о том, что я окажу помощь любому, экстренную. Я не буду спрашивать, кто это. Но плану я вполне имею право отказать. Даже сославшись на то, что, ну, как бы из принципа не навреди. Потому что если я буду знать, что этот человек участвовал, ну, меня просто, если так условно, грубо, будут дрожать руки, я не смогу нормально оказать помощь. Ну, я 11 октября был задержан, потом был Жодино. Я вдоль Свислочи шел, и меня внутренние войска там были. Схватили как раз в тот день, когда брата Домрачева рядом со мной задерживал ОМОН, а меня задерживали внутренние войска. Я на Крестина был немножко волонтерил, скажем так. То есть я узнал на своей коллеге, что там стали выпускать люди. Он увидел это, ужаснулся. Я на следующий же день пошел и провел там какое-то время. Я закончил медицинский, тогда еще был институт, вот, и сразу пошел работать в 4-ю детскую больницу, челюстно-носовую хирургию. Там прошел год интернатуры и 18 лет там отработал до 16 года. Я всегда говорил, что специалисты моего уровня, ну и моей специализации, их можно пересчитать на пальцах максимум в этой стране, 10 пальцев. Да? Мы занимались всем, что связано с лицом у детей. Это воспалительные процессы, травмы, онкология доброкачественная и врожденная патология. Когда я работал в больнице, я параллельно, по большому счету, зарабатывал деньги на фирмах, занимаясь дентальной имплантацией зубов. Многие люди до сих пор хотели бы видеть меня сотрудником, но когда спрашивали, ну, можно ли, им отвечали так: если вы хотите, чтобы к вам завтра пришли, то пожалуйста. Причем пришли не из министерства, а, судя по всему, наверное, и кто-то и другой. Моя супруга потеряла работу тоже, как и я, и мы сейчас оба пока безработные, это нет. Она работала в 4-й городской поликлинике стоматологической. Это получилось 31 на 1. Мы уже фактически собирались спать. Супруга в начале 12-го сказала, что ей надо буквально сбегать недалеко, отъехать туда-назад к гипермаркету соседнему, с кем-то встретиться и вернуться. Вот. И через 15 минут пришли люди из КГБ, представились, корку показали, якобы обыск. И потом уже, когда стал анализировать, уже на следующий день у меня пазл сложился, когда я узнал, по какой статье она и какая фамилия там фигурирует, Игоря Макара. Они просто были знакомы, не то чтобы знакомы, в одном городе, в Гродно, в школе учились в разное время. И в один момент он попросил ее что-то передать. Она поехала и ничего не успела взять, ее из машины прямо и в СИЗО КГБ. Вот. И как только ее выпустили, через 1,5 суток, буквально на следующий день, как она пришла, ей нужно было написать объяснительную, почему пропустила, и в тот же день, по сути, и заявление на увольнение, хотя человека еще толком ни в чем не обвинили. Суда далеко еще не было, и будет ли вопрос. Просто так вот, на всякий случай. И у нас 4 детей, там какие-то остатки, запасы были, пока мы, немножко так, справляемся. Но это бесконечно не будет тянуться, что-то нужно принимать будет какое-то решение. Какое, мы пока еще, у нас нет четкого видения. Знаете, уезжать, безусловно, не хочется. Очень много вложено и души, и сердца, и работы. Не хотелось бы, конечно, но, к сожалению, если будут такие условия продолжаться, то у нас выхода не будет, выбора. Ажо у наступны панядзелак гаспадарства 26 красавіка спаўняецца 35 гадоў з дня вялікай трагедыі, якая накрыла Беларусь, чарнобыльская катастрофа. Але і тут улады нават не хочуць, каб
памяталі пра ахвяраў і памяталі пра пацярпелых. Адмовілі ў правядзенні чарнобыльскага шляху, які адбываўся традыцыйна, няма на гэта згоды, шэраг прычынаў прыдумалі, і пра гэта паразмаўляем са старшынёй партыі «Зялёныя» Дзмітрыем Кучуком, які ўжо цяпер з намі на відэасувязі. Вітаю вас. Вітання. Спадару Дзмітрый, мяркую, што тут не было ніякіх сумневаў, што ў тых умовах, якія мы сёння маем, не будзе згоды на якую-кольвічы акцыю. Але вы ўсё ж такі падавалі гэтую заяўку і хацелі, каб акцыя адбылася. І што цяпер? Ну, трудно сказать. Конечно, мы не можем призывать людей, значит, выйти на улицы, но в то же время тут каждый человек должен принимать самостоятельные решения. Если для кого-то важна, значит, поддержать либо высказать свою гражданскую позицию по поводу строительства там, Островецкой атомной станции, выразить, значит, какую-то солидарность с теми людьми, которые участвовали в ликвидации Чернобыльской атомной станции, для них, может быть, важно пройтись по этому маршруту традиционному, по которому мы всегда ходим, возложить цветы к памятному знаку ахвярам Чернобыля и, значит, и прийти к каплице. Поэтому, тут уже каждый сам принимает решение, готов ли он, значит, пройтись по этому маршруту. Я сам лично, наверное, пройдусь, спущусь в метро, выйду на Академию наук, и пойду по улице Сурганова. Конечно, люди трудно как-то в такой политической ситуации что-то говорить, потому что все понимаем, что могут быть серьезные репрессии против тех людей, которые действительно хотят именно, чтобы Чернобыльский шлях состоялся, чтобы люди действительно могли, прошлись по этому маршруту, чтобы показать все-таки свою какую-то там солидарность. Міністр Кубракоў гаварыў пра тое, што будзе дазвол, не будзе дазволу, яны будуць пільна сачыць за тым, што адбываецца. Чаму улады так баяцца нават такіх акцыяў памяці? Бо, падаецца, гэта агульная трагедыя, ад якой Беларусь пацярпела найбольш. Так, надо понимать, что за всю 32-летнюю историю Чернобыльского шляха только, по-моему, 1 или 2 раза было отказано. Люди боятся, то есть власти боятся, потому что, наверное, они слабые. В Беларуси большинство людей, которые хотят перемены, хотят совершенно другую страну. И поэтому, если был действительно акция, я думаю, что к ней бы присоединилось, может быть, полминска, но в то же время мы сейчас видим ситуацию, когда не разрешают, значит, проведение мероприятий в легальном поле, и в то же время наказывают людей, которые выходят, значит, протестовать, наказывают совершенно непонятными какими-то штрафами либо административными, значит, арестами людей, которые и инкриминируют им несанкционированное участие в массовых мероприятиях. Караюць, спадару Дзмітрый, караюць, але пры гэтым што, не глядзяць на тое, што адбываецца. Апроч Чарнобыля сёння ў Беларусі вельмі важнае другое пытанне. Гэта хіба Астравец, які, не дай Божа, можа стаць другім Чарнобылем? Так, и, в принципе, всегда Чернобыльский шлях в последнее время действительно люди выходили, протестовали против строительства Островецкой атомной станции. И это тоже было одним из месседжей того, что Чернобыль, значит, продолжается, он не остался. То есть и атомная станция в Островце может быть повторением Чернобыля, и Беларусь не сможет, скажем, то есть будет повторение, и Беларусь уже просто не выдержит вот эту и финансовую нагрузку, которую испытывала, ликвидируя последствия атомной станции. Значит, в принципе, Беларусь может быть просто знищена на территории, если пройдет вот эта вся атомная катастрофа, которая закладывается сейчас в Островце.
Дзякую вам за гэтую размову. Дмітрый Кучук, старшыня партыі «Зялёная», з намі на відэасувязі з Менску. Мы ж працягваем выданне. Цытата: «Змова супраць Лукашэнкі, чыстай вады прыдумка, казка ФСБ, якой у Крамлі хочуць паскорыць працэс так званай інтэграцыі. Чытай, інкарпарацыі Беларусі ў склад Расіі». Такой думкі прытрымліваецца суразмоўца нашага корэспандэнта ў Брусэлі Алеся Сіліча Андрус Кубілюс. Але грамадзянін Лукашенка, дадае дэпутат Еўрапарламенту, даўно не мае аніякіх паўнамоцтваў, бо скраў сваю краіну. Відэа са сталіцы Еўразвязу. Сёння тут у кулуарах Еўрапейскага парламенту мы размаўляем з яго дэпутатам, мінулым прэм'ер-министром Литовской Республики Андрюсом Кубилюсом. Господин Кубилюс, сегодня в моей стране, к сожалению, главная новость – это последнее выступление Путина, в котором он признал, что якобы в Беларуси готовился государственный переворот и даже убийство Лукашенко и его детей. При этом он высказал сожаление, что коллективный Запад не заметил этого, подготовки этого покушения. Почему, на мой взгляд, коллективный Запад не заметил? Ну, потому что это все выглядит как анекдот, созданный где-то там ФСБ или, я не знаю, в каких структурах в Кремле. И на это реагировать как-то серьезно было бы, ну, не очень серьезно, я бы так сказал. Так что, ну, мы видим все эти странные такие дела, сказки какие-то. Я удивляюсь, что только такого уровня сказки ФСБ мог создать. И вижу, что парни теряют квалификацию просто. Вот среди так называемых заговорщиков были граждане США, которые сегодня сидят в тюрьме КГБ. И Лукашенко уже сказал, что за этим подготовкой заговора якобы стоит ФБР и ЦРУ. Вы верите в это? Нет, ну я опять же говорю, что, знаете, что-то серьезно здесь обсуждать нету никаких возможностей, нету для этого почвы. Будут искать какие-то новые усиления безопасности Беларуси и России. И вот об этом нужно говорить, что там они придумали. Как они вот показывают причину для своих придумок. Но это действительно очень и очень несерьезно. Я удивляюсь, что идут на такие несерьезные сказки. И это показывает, что никакие тут причины для каких-то задумок о попытках оформить аннексию Беларуси ни Лукашенко, ни Путин уже они не думают. Что они там будут делать? Они будут делать просто без всяких причин. Есть такое мнение у нас в Беларуси, что вот это сказки про заговор придуманы не самим Лукашенко, а придумали в Кремле. И за этим стоит Путин. Вы согласны с этим? Я и говорю, что это какая-то операция ФСБ. Но если посмотреть, как ФСБ теряет квалификацию, и вот что показывали те документальные фильмы Беллинката и Алексея Навального о том, как его пытались новичком убить и тому подобное, видно, что и ФСБ теряет квалификацию. Поэтому можно удивляться, что такие сказки, они пытаются показать как очень серьезно, и даже президент Путин, он говорит об этом. Но это только показывает, что ФСБ действительно уже ничего более серьезного не может ни придумать, ни воплотить в жизнь. В Беларуси в связи с этим скандалом пресса превратилась просто в какую-то геббельсовскую пропаганду. Даже местные газеты выходят там с заголовками на первой полосе «Байден убийца» и так далее. Вот как вы оцените такое возвращение в середину 30-х? Ну, это уже не пресса, это действительно пресса – это вы, пресса – это телеграм-каналы, это те интернет-медиа, которые еще остаются свободными, а все остальное, что там руководит сам Лукашенко, какая там пресса. Так что здесь можно только действительно сравнивать со временами Геббельса и думать, вот если бы Геббельс имел
имел интернет или там что-то другое, он бы то же самое делал, или он бы делал на более качественном уровне. Про качество вот такой пропаганды, опять же, тут говорить нечего. Я думаю, что как-то интеллектуального потенциала в такой пропаганде я вообще не вижу. И меня даже, я никак не понимаю, как так, даже если делаешь такую пропаганду фальшивую, так делай ее качественно. Такой вопрос, вот этот скандал и вообще вот этот пресс-репрессии, который свалился на белорусов, как он повлияет на отношения между Евросоюзом и Беларусью, если они еще, конечно, есть? Нет, здесь нужно отличить два дела. Это отношение к Лукашенко и отношение к белорусским гражданам, белорусскому обществу. Так отношения между Европейским Союзом и гражданским обществом демократической Беларуси, они только усиливаются. И вот 2 дня назад мы здесь имели Евронест парламентскую ассамблею, и выступала Светлана Тихановская, была вся делегация. И действительно, видно очень хорошо, что ее принимают Запад и даже и страны Восточного партнерства как настоящего лидера демократической Беларуси. А с Лукашенко здесь, кто он сейчас? Гражданин Лукашенко, который захватил власть, который украл выборы, который, я бы так сказал, крадет всю страну. И здесь проблема только такова, что с такими проблемами демократический мир еще не умеет эффективно как-то бороться. Спасибо. Сегодня мы размовляли с минулым прем'єр-міністром Литовской Республики Андрюсом Кубілюсом. Алексеевич, Белсат, Брюссель. 6 депутатаў Верховнага Савету 13-го склікання выступілі з заявай у абарону суверэнітэту і незалежнасці Беларусі, якія ёсць найвышэйшай канстытуцыйнай каштоўнасцю і здабыткам народу. Заяўнікі звярнуліся да Лукашэнкі, да беларусаў і да міжнароднай супольнасці. І вось, спадарства, гэтая заява. Заклікаем былога прэзідэнта Александра Лукашэнку устрымацца ад усялякіх дзеянняў і намераў, якія ствараюць рызыкі і пагрозы для суверэнітэту і незалежнасці Беларусі. Просім усіх грамадзянаў Беларусі незалежна ад палітычных поглядаў памятаць, што абарона краіны ёсць найважнейшым абавязкам і быць гатовымі бараніць незалежнасць, суверэнітэт і цэласнасць краіны усімі даступнымі сродкамі ў адпаведнасці з Канстытуцыяй Рэспублікі Беларусь. Заклікаем міжнародную супольнасць своечасова і адэкватна рэагаваць на усякія спробы абмежаваць ці ліквідаваць суверэнітэт і незалежнасць Беларусі, кім бы яны не ініцыяваліся, і зыходзіць з непрызнання міжнародна-прававой сілы любых рашэнняў небяспечных для суверэннага статусу Беларусі, гаворыцца у гэтай заяве. І ўжо цяпер з намі на відэасувязі спадар Анатоль Лябедзька, палітык, дэпутат Верховнага Савету 12 і 13 склікання, які таксама падпісаўся пад гэтай заявай. Спадар Анатоль, вітаю. Вечер добрый. Спадар Анатоль, напярэдадні Александр Лукашенко быў у Маскве і размаўляў з Уладзімірам Пуціным амаль што 4 гадзіны, але мы нічога канкрэтнага тут не бачым і не ведаем, хаця гэта лёсавызначальная нібыта, як анансавалася сустрэча была, але сустрэча, якая вельмі занепакоіла, як бачна, і вас, і многіх беларусаў, бо 2200 беларусаў падпісалі мемарандум у абарону незалежнасці. Таксама чаму такі непакой выклікае гэтае спатканне Лукашэнкі і Пуціна? Такая занепакойнасць у багата каго існуе, зыходзячы з крэдытнай гісторыі, як Александра Лукашэнкі, так і у Владзіміра Пуціна. Сам факт сустрэчы гэтых людзей не нясе нічога пазітыўнага, таму людзі занепакоены, і гэта тая сітуацыя, калі лепш дуць нават на халодную ваду. Гэта выклікі і пагрозы. Пагрозы для суверэнітэта, пагрозы для незалежнасці, пагрозы для свабод і правоў беларусаў. Так што з якога боку не паглядзі, тут чакаць нейкага пазітыву не прыходзіцца. Мяркуеце, што Александр Лукашенко дзеля захавання сваёй улады будзе гатовы на тое, каб аддаць Беларусь Маскве?
Нам невядомыя дэталі, але мы можам гаварыць пра мэты і задачы, якія ставіць перад сабой Путін і Александр Лукашенко. На 21 год Кремль мае амбіцыю атрымаць новую Ялту. Гэта задача максімум. Перапісаць ялцінскія пагадненні такім чынам, каб захаваць за сабой кантроль над постсавецкай прасторай. І гэты кантроль уключае, канешне ж, і Беларусь, і Украіну. Разам з тым ёсць і задачы, так скажем, мінімум. Гэтыя задачы трымаць у напружанасці Украіну і перад выбарамі, якія адбудуцца увосень у Дзяржаўную Думу, Пуціну і адзінай Расіі патрэбны нейкія ўсё ж такі пазітыўныя дасягненні. І вось Лукашенко, які зараз нагадвае кульгавую качку, якая кульгае на дзве нагі, якраз такая ёсць спакуса, каб аказаць на яго уціск і атрымаць пэўныя прэферэнцыі. Ну, калі не паглынуць Беларусь, то надкусіць яе суверэнітэт, ці эканамічны, ці палітычны. Гэта тое, што мае як мэту, як задачу Путін і Кремль. А задача Лукашенко, яна больш простая, больш сціплая. Гэта утрымацца каля ўлады і захаваць вынікі той прыхватызацыі, якую ён правёў за 27 гадоў. Кожны вырашае свае задачы. Наколькі паспяхова пакажа час, але ў любым выпадку тое, што грамадскасць занепакоена самім фактам гэтых сустрэч, я думаю, это абсалютна лагічна выцякае з той крэдытнай гісторыі, якую маюць гэтыя два аўтарытарныя палітыкі. Спадар Анатоль, вось у мяне гэтымі днямі складваецца такое ўражанне, што Кремль спрабуе з Александра Лукашэнкі зрабіць такога шута, клоуна. Яму вось гэтую гісторыю падсунулі з нейкім там меркаваным замахам, забойствам. З'явіўся гэты склеп пад Гомелем дзіўны. Усе гэта высмейваюць і гэтак далей. Ці гэта сапраўды так? Ці у вас таксама такое ўражанне складваецца, што Лукашенко просто дыскрэдытуецца сёння Крамлём? Ну, ведаеце, я сказаў бы, што ў гэтай сітуацыі шутом выглядае і сам Путін. У сваім пасланні, якім ён выступіў недаўна, ён выступіў у ролі такога казачніка. Там ён прыгадваў і Кіплінга, але разам з тым ён агучыў і сваю асабістую казку, аўтарам якой ён з'яўляецца. Таму я думаю, што тут выглядае шутом не толькі Александр Лукашенко, але і Путін, які спусціўся да таго, каб прасоўваць вось гэтую версію, быццам, што ёсць нейкі пагроза ваеннага пераварота і былі пагрозы для жыцця Александра Лукашэнкі і яго дзяцей. Гэта што? Гэта наколькі сур'ёзна, каб гучала з вуснаў прэзідэнта Расійскай Федэрацыі. Ну, Александр Лукашенко тут зноў яго больш сціплая роля. Яму прапанавалі ў гэтай касцы вось выступіць у такой якасці. І ён проста гаворыць пра свой ганарар, які ён мусіць атрымаць за гэта. Вось і ўсё. З іншага боку, Беларусь апынулася ўцягнутая ў вельмі сур'ёзны канфлікт. Тое, што вы гаворыце пра перагляд гэтых ялцінскіх пагадненняў. Сёння таксама Дмітрый Мядзведзеў гаворыць пра тое, што у нас са Злучанымі Штатамі ізноў вяртаецца стан халоднай вайны. Хіба гэта ўсё звёны адной ланцугі, куды Беларусь уцягнутая? Апошнія дні не толькі сцвярджаюць, што Александр Лукашенко сапраўды палітык, які гульгае на дзве нагі, таму што ён у пэўным сэнсе мушаны прымаць вось тую казку з распісанымі ралямі, якую прапануе Расія. І натуральна, што прымаючы гэты сцэнар, ён ідзе на тое, каб пагаршаць свае стасункі, адносіны з краінамі Еўрапейскага звязу і ЗША. Гэта ўжо не халодная вайна, гэта такі крызіс вельмі моцны. І чым гэта вернецца для Беларусі? Натуральна з тым, што гэта прывядзе да пагаршэння эканамічнай сітуацыі, эканамічнага стану, пагаршэння сітуацыі ў краіне. Гэтага дабіваецца Расія. І Лукашенко мушаны прымаць гэты сцэнар, таму што ён падпадае яшчэ ў большую залежнасць ад Масквы, ад Крамля, а яна і так, ну, прабачце, ўжо гэта тая чырвоная лінія, пра якую гаварылі Путін і Лукашенко, а яна праведзена ў адносінах да Беларусі і ў адносінах да міжнароднай супольнасці. І гэта, канешне, пагроза і небяспека. І з гэтага можна сказаць, што вот тая занепакоенасць, што сёння быццам гэта пагроза знятая.
але яна можа паўстаць заўтра ці паслязаўтра. Таму што, падкрэсліваю, наперадзе выбары ў Думу, і Пуціну патрэбна прадэманстраваць нейкія поспехі ў міжнароднай палітыцы. Іх не так багата, калі прыняць да ведама, што расійскія танкі і арміі мушаны былі вярнуцца на старыя пазіцыі, і вось гэты ціск на Украіну не атрымаўся, і вось той састарэлы дзед, пра якога так шмат гаварылі ў расійскіх мас-медыя, Байден, аказаўся вельмі моцным арэшкам для Расіі. Так што наперадзе нас чакаюць вельмі непростыя дні, напружаныя, і гэта звязана якраз з тым, што Александр Лукашенко за гэты час павадок, на якім ён знаходзіцца ад Крамля, ён стаў яшчэ меншым, і гэта відавочна. І гэтым шчытом крамлёўскім Александр Лукашенко ўвесь час спрабуе прыкрывацца. Дзякую вам за гэтую размову. Анатоль Лябедзька, палітык, дэпутат Верховнага Савету 12-13 склікання, быў маім і спадарства госцем. А напрыканцы яшчэ раз прыгадваю, што нашы журналісткі Каця Андрэева і Даша Чульцова не выйдуць на волю, пакуль суд пакінуў апеляцыю на вырак без узгаднення. 159 дзённых жыцця і свабоды прайшлі за кратамі. Вырак па 2 гады пазбаўлення волі. Застаюцца яны моцнымі і нязломнымі, а мы, спадарства, можам быць толькі салідарнымі. Памятаем і ўзгадваем. Напішыце дзеўчынам ліст і вы. Памятаем пра кожнага, хто набліжаў дэмакратыю і страціў свабоду. З вами быў Сергей Падсасонны. Да сустрэчы ў эфірах. Зноў вітаем нашых гледачоў на плошчы пераменаў. Час ад часу мы былі вымушаныя класціся на падлогу. Каб дайсці да крамы або прыпынку, некаторым жыхарам вёскі Стан трэба прайсці сапраўдную паласу перашкод. Застацца ў сухім абутку не атрымаецца. Переживаю за вас, но это не продлится вечно. У меня все будет хорошо. Это ведь не конец жизни. Жаль, что не могу написать много, но могу сказать, что мы все с этим справимся. Это комната, где, в общем, выросла Катя. Здесь Катины снимки. Мы знаходзімся на праспекце Пераможца ў Менску, дзе проста цяпер сабралася некалькі тысяч мірных дэманстрантаў. Это первый лист. Теперь вы видите, что мои слова не были пустым звуком. Я и правда не собиралась никуда уезжать. Самое удивительное, что я не испытываю злости, обиды, жажды мести к тому, кто принял решение поступить так с нами, со мной. Моральное состояние спокойное, готовность ко всему. Вялікі крок для кампаніі SpaceX, новая эра прыватнай касманаўтыкі для ўсяго чалавецтва.
Ілон Маск паспяхова запусціў да міжнароднай касмічнай станцыі 4 астранаўтаў на раней ужыванай на ракете «Носьбіце» і ўжываным караблі. Гэта трэці ягоны прыватны пілатаваны запуск менш чым за год, і кошты на арбітальныя вандроўкі зніжаюцца няўхільна. Але мы спускаемся на зямлю, бо для Белсату галоўную тэмаю заўжды застаецца Беларусь. Вітаю спадарства, з вами Ярослаў Сцешык. Пачынаем аб'ектыў. Кацярыну Андрэеву і Дар'ю Чульцову пакінулі ў турме. Дзяўчаты нічога не зрабілі крымінальнага. Яны, на наш погляд, взяты в закладнікі. Пагроза незалежнасці Беларусі. Пытанне пра дарожныя мапы, напрыклад, яшчэ ў 19 годзе Лукашенко казаў, што 30 ўжо абгаворана, засталася 31. На гэты раз ён сказаў, што 26-27 ёсць, яшчэ 2-3 засталося. Ахвяруй, але правярай. Он говорит, посмотри, что вот якобы сестра Саши, хотя сестра у Саши одна, и я ее прекрасно знаю. Хто падшываецца пад сваякоў палітвязняў? Для Белсату сённяшні дзень пачаўся з сумных навінаў. Апеляцыі ў справе нашых каляжанак Дар'і Чульцовай і Кацярыны Андрэевай Менскі гарадскі суд не задаволіў. Дзяўчат пасадзілі на 2 гады турмы за вядзенне жывога рэпартажу з месца пратэстаў. Працаўнікі рэдакцыі Белсату зладзілі акцыю ў падтрымку зняволеных журналістак ля беларускай амбасады ў Варшаве. Цяпер на месцы падзеяў працуе Алесь Баразенка. Алесь, распавядзі, калі ласка, што цяпер адбываецца пад беларускім дыпламатычным прадстаўніцтвам. Вітаю, Ярослав, вітаю гледачы Белсату. Ужо больш за гадзіну працягваецца акцыя ля беларускай амбасады ў Варшаве. Зараз тут некалькі дзесяткаў супрацоўнікаў Белсату, беларусаў Варшавы, якія прыйшлі падтрымаць сёння нашых каляжанак Кацярыну Андрэеву і Дар'ю Чульцову, якім сёння суд гораду Менску пакінуў прысуд у сіле. Дзяўчыны правядуць 2 гады за кратамі. Тут сёння, на жаль, не змаглі прысутнічаць усе супрацоўнікі Белсату, бо мы рыхтуем для вас эфір, мы працягваем для вас рыхтаваць інфармацыйныя праграмы, але тыя, хто быў вольны, тыя, хто змаглі сёння, прыйшлі выказаць сваю падтрымку нашым дзяўчынам. Гэта не адзіны захад, вядома ж, мы працягваем іх падтрымліваць іх сем'і, працягваем пісаць да дзяўчын лісты, але вось сёння мы вырашылі выйсці да беларускай амбасады, каб паказаць, што лёс нашых калегаў для нас не пустое месца, і мы працягнем змагацца нават тут, у тых варунках, у тых акалічнасцях, у якіх мы зараз знаходзімся, і працягнем ціснуць на беларускі рэжым нават тут у Варшаве. Дзякуй вялікі. З намі на сувязі з-пад амбасады Беларусі ў Варшаве быў Алесь Баразенка. Кацярыну Андрэеву і Дар'ю Чульцову не тое, што не прывезлі ў суд на разгляд апеляцыі, а суддзі не далі далучыць іх да працэсу па відэасувязі, ды і ўвогуле адхілілі ўсе хадайніцтвы адваката. Абаронца і сваякі асуджаных журналістак рыхтуюць скаргу ў Раду ААН у справе правоў чалавека. Падрабязнасці ў Надзеі Бельскай. Суддзі Менскага гарадскога суда Алена Ананніч і Пётр Арлоў пакінулі вырак для Кацярыны Андрэевай і Дар'і Чульцовай без зменаў. 2 гады калоніі агульнага рэжыму. Адвакаты плануюць падаваць наглядную скаргу на імя старшыні суда, калі не задаволяць у Верховны суд Беларусі. Средняя апелляционная инстанция, она не прислушалась к нашим доводам. К сожалению, приговор был оставлен в силе. Мы с этим, разумеется, не согласны. Мы намерены пользоваться возможностью обжаловать приговор в надзорном порядке. Паводле прокуроркі Вольгі Герасімовіч, дзяўчаты нібыта самі на судзе казалі, што былі ў месцы здзяйснення правапарушэння. Нібыта тая частка дарогі, на якой яны стаялі, была заблакаваная. І, маўляў, на агул працавалі без акрэдытацыі. Што праўда, ўсё гэта пракурорка распавядала, седзячы спінай да залы, каб не было бачна ейнага твару. Не было вялікіх ілюзій наконт гэтага паседжання судового, і Кацярына таксама мне перадавала з турмы, што яна не разлічвае, што нешта зменіць гэты суд, гэта апеляцыйная скарга, але тым не менш гэта ўсё роўна было важна прадэманстраваць зноў жа на гэтай пляцоўкі тое беззаконне, якое адбываецца ў беларускіх судах, і той злачынны прысуд, які быў вынесены Кацярыне.
Мама Дар'і Чульцовай Наталя Церабіленка кажа, таксама на лепшае не спадзявалася. Заўтра ў яе мае адбыцца спатканне з дачкой. У меня мысли только все время о Даше, о Даше, о Даше. Я живу только Дашей. Мы что-то делаем на работе, ездим на дачу, вроде бы как будто живем, но такое чувство, что я себя живой не ощущаю. Такое ощущение, что я сижу рядом с ней и этим живу. Журналістак затрымалі 15 лістапада. Сілавікі ўварваліся ў кватэру аднаго з дамоў на так званай плошчы Перамены ў сталіцы. Адтуль Кацярына і Дар'я працавалі. Вялі жывы рэпартаж з акцыі памяці Рамана Бандарэнкі. Маладзён памёр у шпіталі пасля таго, як у двары яго моцна збілі асобу ў балаклавах. Невядомыя зразалі белыя і чырвоныя стужкі, а Раман спрабаваў іх абараніць. Цяпер вы можете пабачыць, колькі тут людзей. Дзяўчат змясцілі ў ізалятар на акрэсці. На 17 лістапада суд Кастрычніцкага раёну даў па 7 сотняў кожнай за нібыта ўдзел у несанкцыянаваным мерапрыемстве і таксама непадпарадкаванне міліцыі. Праз 3 дні Кацю і Дашу абвінавацілі ўжо паводле крымінальнага артыкулу. Маўляў, журналісткі бралі актыўны ўдзел і нават кіравалі групавымі дзеяннямі, што груба парушаюць грамадскі парадак, што пацягнула за сабой парушэнне працы грамадскага транспарту. Вырак дзяўчатам суддзя суда Фрунзенскага раёну Менску Наталья Бугук вынесла толькі на 4-м паседжанні. Віны журналісткі не прызналі. Яны, на наш погляд, взяты в закладнікі, взяты як такая ахвяра, да, для показаць узровень ціску. Ясна, што калі ўлады захочуць нейкага пацяплення на знешнім накірунку, ім трэба будзе вызваляць палітвязняў і ў першую чаргу вызваляць журналістаў. У абарону Каці і Дашы выступілі беларускія недзяржаўныя арганізацыі, сусветныя палітыкі, актывісты і праваабаронцы. Разам з журналісткай Кацярынай Барясевіч нашыя каляжанкі сталі лаўрэаткамі прэміі «Гонар журналістыкі». Яны застаюцца за кратамі ўжо 159 дзён. І Кацярына Андрэева і Дар'я Чульцова маюць статус схільныя да экстрэмізму. Падтрымаць дзяўчат можна лістом у Жодзінскую турму або праз фонд «Зона салідарнасці». Надзея Бельская, Белсат. Ініцыятыва «Байпол», заснаваная былымі следчымі, пракурорамі і міліцыянтамі, апублікавала інфармацыю аб тым, як з Александра Фядуты, Юрыя Зянковіча і Рыгора Кастусёва ляпілі арганізатараў дзяржаўнага перавароту і забойства Лукашэнкі. Са спасылкай на крыніцы ў сілавым апараце «Байпол» сцвярджае, што затрыманых правакавалі афіцэры высокага ўзроўню ў ролі вайскоўцаў, гатовых нібыта перайсці на бок народу. Непасрэдны ўдзел у рэалізацыі гэтай легенды бралі паводле «Байпол» начальнік дэпартаменту транспартнага забеспячэння Міністэрства абароны генерал-майор Юрый Шаплаўскі ды начальнік управы тэрытарыяльнай абароны, намеснік начальніка генштабу палкоўнік Андрэй Мацеевіч. Абодва скончылі расійскія вайсковыя вучэльні і, як адзначае «Байпол», ва ўладаў на абодвух ёсць кампрамат. Напярэдадні тэлеграм-канал ініцыятывы былых сілавікоў «Байпол» прызналі экстрэмісцкім. Рашэнне вынес суд чыгуначнага раёну Гомля на падставе матэрыялаў праверкі абласнога ўпраўлення Губазіку. Паводле праваабаронцаў чытаць тэлеграм-канал не парушэнне. Каб не трапіць пад крымінальную адказнасць, дастаткова не сцягваць файлы з забароненага каналу і не рабіць з яго рэпостаў. У беларусаў з'явіцца санкцыёнка, амаль як у Расеі. Савет міністраў увёў санкцыі супраць аўтамабіляў «Шкода», аўтахіміі «Ліквімолі» і касметыкі «Нівеа» за тое, што кампаніі-вытворцы адмовіліся быць спонсарамі хакейнага чэмпіянату свету ў Беларусі ды выступілі ў абарону правоў чалавека. Забаронены ўвоз гэтых тавараў, а крамы і склады мусяць да 9 траўня правесці інвентарызацыю рэшткаў для падатковай інспекцыі. Тым часам Каардынацыйная рада транзіту ўлады і дэпутаты Верхоўнага Савету Беларусі 13-га склікання выступілі з заявамі ў абарону суверэнітэту. Яны адзначаюць, што учорашняя сустрэча Пуціна і Лукашэнкі ў Крамлі таксама несла пагрозу нашай незалежнасці. Ігар Станкевіч. Нягледзячы на адсутнасць інфармацыі аб дамоўленасцях паміж Пуцінам і Лукашэнкам, Каардынацыйная рада выступіла з мемарандумам у абарону незалежнасці. Суверэнітэт Беларусі – найвышэйшая канстытуцыйная каштоўнасць і здабытак народу, а пагадненні з Лукашэнкам юрыдычна нікчэмныя, заявілі дэпутаты Верхоўнага Савету 13-га склікання.
Я думаю, что абсолютно своечасова и Координаційна рада, и депутаты Верховного Совета 13-го скликання роблять такі заяви. Люди, будьте пильными, все може здаритися. Непрогнозуемый, неконтролюемый правитель, до того ж нелегітимний, гэта виклики і погроза і для Беларусі, і для усіх громадян України, і для міжнародної супольності. Пятая за апошнія 15 месяцев сустрэча Владимира Путина и Александра Лукашенки доўжылася 3 гадзіны і 55 хвілінаў. Перад камерамі Лукашенко ды Путин раскрытыкавалі Владимира Зеленскага, казалі пра неабходнасць нарошчвання эканамічнай супрацы паміж Беларусю і Расіяй. Сэнс іх перамоваў был наконт таго, што Кремль лічыць, што зараз Лукашенко ў такім слабым становішчы, што з яго можна віць віроўкі. Ну, а Лукашенко даказвае, што гэта зусім не так, і ён, я думаю, взяў тактыку, ну, скажем, саступаць у нечым такім рытарычным, ідэалагічным, але не саступаць у сур'ёзным. Напрыклад, ён саступае там, што фактычна падтрымаў пазіцыю Масквы наконт Украіны, словамі падтрымаў, не думаю, што дзеяннямі нешта будзе. І ён лічыць, што нешта я скажу там пра пераварот, пра Украіну, і Кремль ад мяне адчэпіцца. Мінулая сустрэча ў Сочы 2 месяцы назад доўжылася 6 гадзінаў. Аднак ні тады, ні цяпер прэс-службы абодвух кіраўнікоў пра дамоўленасці не паведамлялі. Пытанне пра дарожныя мапы, напрыклад, яшчэ ў 19 годзе Лукашенко казаў, што 30 ужо абгаворана, засталася 31. На гэты раз ён сказаў, што 26-27 ёсць, яшчэ 2-3 засталося, то бок, можна сказаць, у гэтым сэнсе назіраецца нават пэўны рэгрэс. Са словаў Дмітрия Пяскова, прэс-сакратара Владимира Путина, учора пытанне аб размяшчэнні расійскай вайсковай базы ў Беларусі таксама не абмяркоўвалася. Ці бачаць пры гэтым пагрозы незалежнасці Беларусі самыя грамадзяне? Вопрос непростой. Будет решаться, наверное. У нас останется по-прежнему наша Беларусь, родная и красивая, а Россия тоже будет по-своему расцветать вместе с Путиным. Думаю, что стратим. Наш президент постоит за нашу независимость. Вы же понимаете, что нелегитимные все эти, что бы ни подписали, это все будет чушь. Інтрыгаю застаўся і анонс Лукашэнкі пра падпісанне самага важнага за чвэрць веку дэкрэту. Менавіта з ім звязвалі асцярогі аб беларуска-расійскай інтэграцыі. У Крамлі ж адзначылі, што нічога пра прынцыповае рашэнне Лукашэнкі не ведаюць. Ігор Станкевич, Белсат. Сёння міліцыянты затрымалі ўдзельнікаў курапацкай варты. Актывістаў, што пратэстуюць супраць забаўляльнага комплексу «Поедем, поедим», побач з братэрскімі магіламі ахвяраў сталінскіх рэпрэсіяў у Курапатах. Сярод затрыманых Зміцер Дашкевіч, Ганна Шапуцька і Кірыл Лойка. А схопленым напярэдадні ўдзельнікам дваровых маршаў сёння прысудзілі штрафы ды арышты да 30 дзён. У Менску учора ўвечары асобы ў цывільным затрымалі больш за 2 дзесяткі ўдзельнікаў дваровых маршаў у раёнах Новая Баравая і Малінаўка. Сярод іх ужо знакаміты аўтар мэму «Хлопатнае дзельца» Сергей Миронаў. Яго затрымалі разам з маці ды асудзілі на 30 дзён арышту паводле 2 пратаколаў. Агулам са звестак беларускіх праваабаронцаў затрымалі 36 чалавек. Акцыі пратэсту і салідарнасці таксама напярэдадні адбыліся ў сталічных раёнах Лошыца, Серабранка і Шабаны. Выйшлі людзі і ў Берасці, Дзяржынску ды іншых гарадах Беларусі. Прокуратура Берасця вынесла праваабаронцу Роману Кісляку папярэджанне за інтэрв'ю аб акумулятарным заводзе, дадзенае нямецкаму выданню Deutsche Welle. Пытанні шматлікіх парушэнняў падчас будаўніцтва заводу iPower пракуроры палічылі распаўсюдам інфармацыі, накіраванай на нагнятанне сацыяльнай напружанасці ды падбухторванне грамадзянаў да агрэсіі і несанкцыянаваных масавых мерапрыемстваў. Власти используют все возможные способы для того, чтобы запугать граждан, запугать население, чтобы они не выражали свое мнение, которое не согласно с позицией властей. Очевидно, что тема аккумуляторного завода, она очень резонансная для города, но власти почему-то решили, вот я это увидел в прокуратуре, что тема закрыта, якобы, что вообще протест прекратился. Ну, очевидно, что нет. Проблема никуда не исчезла. Завод работает. Я считаю, что он отравляет людей. И мы намерены доказать это, доказать то, что он незаконно размещен в свободной экономической зоне Бреста. Роман Кісляк збіраецца абскардзіць папярэджанне, бо лічыць, што яно парушае права на свабоднае выказванне думкі.
Больш за 3 гады берасцейцы змагаюцца супраць заводу свінцовых акумулятараў побач з горадам. Яны сабралі дзесяткі тысячаў подпісаў, штонядзелю выходзілі на мірны пратэст, але іх патрабаванні ігнаравалі. Якраз перад выбарамі Александр Лукашенко паабяцаў берасцейцам мясцовы рэферэндум у гэтай справе, але яго не правялі, затое ў сакавіку акумулятарны завод увялі ў эксплуатацыю. Хтосьці дапамагае рэпрэсаваным, а хтосьці спрабуе зарабіць на чужым горы. Сям'я палітвязня Александра Захарэвіча сутыкнулася з махлярствам. Прыкідваючыся сястрой зняволенага, зусім чужая асоба збірала грошы на адваката. У справе разбіралася Марыля Дакуцька. Інна з малалетняй Алісай паўгода жыве ў вымушаным расстані з мужам Александром Захарэвічам. Яго затрымалі падчас мірнай акцыі летась у лістападзе і асудзілі на 2 гады зняволення паводле артыкулу «Гвалт у дачыненні супрацоўніка органаў унутраных справаў». Момант затрымання трапіў у аб'ектыў корэспандэнта Тутбай. Здымак стаў досыць папулярным і пазнавальным. Аднойчы ім скарысталіся ў закрытай суполцы ў сацыяльнай сетцы, што прыцягнула ўвагу сяброўкі сям'і Захарэвічаў. Она потом сбросила мне, говорит, посмотри, что вот якобы сестра Сашина, хотя сестра у Саши одна, и я ее прекрасно знаю. Асоба, зарэгістраваная пад імём Анастасія, выкарыстала фотаздымак Александра Захарэвіча ў абвестцы з просьбай дапамагчы грашыма, нібы на адваката брату. Інна спрабавала звязацца з аўтаркай паста пра свайго мужа. Адказала ж нейкая Анастасія толькі Інінай сяброўцы. У студзені яго затрымалі ў Менску падчас вечаровых маршаў раёну і судзілі паводле 23.34 і 23.4, частка 3, далі 25 сотняў арышту. Пасля таго, як адбыў свой тэрмін, ягоны артыкул перавялі ў 293, частка 1, масавыя беспарадкі, і яму пагражае 5 гадоў пазбаўлення волі, і гэта яшчэ мінімальна. Я звярталася ў фонд салідарнасці, але яны часова прыпынілі дапамогу, бо ў іх не хапае грашовых сродкаў. А наконт фотаздымка папярэдзіла, што ён мае выключна ілюстрацыйны характар і быў апублікаваны на просьбу адміністратара суполкі, які зрэшты гэтай інфармацыі не пацвердзіў. Дамовіцца на сустрэчу атрымалася толькі пасля запрапанаванай дапамогі ў памеры 1000 рублёў. Когда я шел на встречу, надеялся, что все-таки это порядочный человек, просто ей нужна помощь. У меня были даже деньги в кармане, если она на самом деле будет порядочная. Но когда я подходил к ней, точнее подошел к ней вплотную, я увидел, что у нее трясутся ноги. Вот. Ее как бы выдало. На сустрэчы ніякіх тлумачэнняў дзяўчына даць не змагла і ў той жа вечар сваю старонку ў сацыяльнай сетцы ВКонтакте выдаліла. Мы вообще-то справляемся своими силами, помогают люди близкие. Я всем очень благодарна за это, вообще за поддержку и помощь в этой ситуации. Мое близкое окружение очень хорошо себя проявило. И мое, и моего мужа, все помогают. И вот этим меня возмутило, что мы как-то справляемся своими силами, пытаемся, а кто-то пытается на этом какие-то деньги делать. Актывісты ды праваабаронцы папярэджваюць, што выпадкі махлярства на хвалі салідарнасці могуць здарацца ўсё часцей. Аднак існуюць простыя правілы, каб не патрапіць на падман. Шмат вельмі суполак і ініцыятыў, якія дапамагаюць. І я б раіла хаця б да кагосьці звярнуцца да любой ініцыятывы, пра якую вядома, ці ініцыятывы, ці да праваабаронцаў, даслаць ім гэту інфармацыю і проста запытацца, ці насапраўды гэта мае месца, вось гэты збор, гэты чалавек. Таксама варта прасіць дакументы, што пацвярджаюць неабходнасць у паслугах адваката, ды прапаноўваць аплаціць іх. Калі ж вы сталі ахвярой махляроў, праваабаронцы раяць паведамляць пра гэта ў публічнай прасторы. Марыля Дакуцька, Белсат. Кніга «Маленькае акенца», праз яго увесь свет бачна, казалі нашыя продкі. З нагоды сусветнага дня кнігі мы запыталі ў жыхароў Віцебску, якія творы яны чытаюць і ці чытаюць увогуле. «Скотный двор», Оруэлл. Не дай бог, повторилась судьба этой книги с нашей страной. Читаю, когда по программе. По школьной. Всем белорусам я советую почитать Джорджа Оруэлла «1984». Я читаю стихотворения Пушкина особенно. Больше всех нравится мне Пушкин. Пикуль. Накануне, невидимки, каторгу. Читаю много. Что делать? Чернышевский.
Многие, я знаю, что даже от электронных книг возвращаются к настоящим, там, бумажным книгам, скажем так, от которой особый запах, особая атмосфера. На белорусских писателей больше. А почему? Ну, потому что патриот своей страны. Читайте белорусскую литературу. Сёння пятница, а значыць праз момант праграма «Антыфейк. Лукавыя навіны» пра дзіўныя кошты на нерухомасць. А потым без акрэдытацыі праграма з найлепшымі незалежнымі журналістамі Беларусі пра тое, як лукашыстаў занеслі ў чырвоную кнігу і чым у Крамлі прывязвалі Лукашэнку. А я з вамі развітваюся. Добрага вечара і прыемнага прагляду.